Больш за сотні, як вызваленыя напярэдадні палітвязні, мінулі беларуска-літоўскую мяжу. Але не ўсе. Дагэтуль ні ў родных, ні ў паплечнікаў няма інфармацыі, што з Міколам Статкевічам, дзе ён. Вядома, што палітык адмовіўся ад прымусовай дэпартацыі і пэўны час заставаўся ў нейтральнай зоне. А пасля вярнуўся ў Беларусь, прытым дадому ён так і не даехаў, паведаміла ягоная жонка Марына Адамович. Да якіх сцэнароў варта рыхтавацца? Наступны матэрыял. Он сказал, теперь в Беларуси нация уже сформирована. Если раньше были какие-то сомнения, то сейчас очевидно, нация в Беларуси имеется. Но нет пока что государства. Соответственно, задача, после того, как мы обрели нацию, нужно обрести и государство. Гэта Мікола Статкевіч сказаў напярэдадні свайму паплечніку Сергею Спарышу па дарозе да мяжы з Літвою. Іншы ж паплечнік, Евген Вільскі, у нейтральнай зоне беларуска-літоўскай мяжы пачуў, хто такі гэта Лукашенко, каб выгнаць мяне з маёй радзімы. Некалькі гадзінаў перад гэтым лідара сацыял-дэмакратаў прывезлі на памежны пераход разам з групай іншых палітвязняў. Лукашенко не разлічваў на тое, што хтосьці з гэтых 52 вызваленых ім з турмы і дэпартаваных за мяжу вязняў будзе пратэставаць і ствараць такі дэмарш на мяжы. Са словаў дарадцы Святланы Ціханоўскай, Дзяніса Кучынскага, Мікола Статкевіч практычна выбіў дзверы ў аўтобусе і пабег на тэрыторыю Беларусі. Мяркуючы з фотаздымкаў, на памежным пераходзе паміж Беларусю і Літвою Мікола Статкевіч прабыў прынамсі 2 гадзіны. За гэты час яго спрабавалі пераканаць змяніць рашэнне. Пасля чаго, са словаў Евгена Вільскага, людзі ў масках адвезлі яго ў невядомым кірунку. Статкевич всегда подчеркивал, никакого торга. Если бы он поступил иначе, сел бы в автобус и уехал в Литву, это значит, что он пошел бы против самого себя. Нягледзячы на факты, прапагандысты спрабавалі няегла пераконваць, што Статкевіч усё-ткі перайшоў мяжу. Микола Статкевич у Литве. И он сдриснул у Литву. Да, он попытался устроить цирк на границе. Мікола Статкевіч – лідар беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада», адзін са стваральнікаў беларускага згуртавання вайскоўцаў, праводзіў першую прысягу афіцэраў у незалежнай Беларусі. У палітыцы з пачатку 90-х нястомны апанент і асабісты вораг Лукашэнкі, быў кандыдатам на прэзідэнцтва ў 2010-м. Стране нужен новый президент. Время этого ушло. Злазь з даху, не псуй гонту. Пасля тых выбараў Статкевіча пакаралі 6 гадамі няволі, з якіх ён адседзеў 5. Адмовіўся пісаць прашэнне аб памілаванні. Гэта наша краіна, наша Беларусь, жыве Беларусь! У траўні 2020-го палітыка затрымалі чарговы раз. Новы вырак 14 гадоў калоніі. Апошнія 2,5 гады родныя не атрымлівалі ад яго ніякіх вестак. Он уже в одиночной камере провел 2 года и 7 месяцев. Это, по сути, убийство. Он 3 раза был под ковидом, 1 раз у него был инфаркт, 1 раз у него была проблема воспаления легких. Сергей Спарыш заклікаў усе беларускія дэмакратычныя сілы запатрабаваць ад рэжыму Лукашэнкі выконваць дамоўленасці з ЗША пра вызваленне палітвязняў і пакінуць Міколу Статкевіча на волі. Алесь Яшченко, Белсат. Тэма выхаду на волю 52 вязняў адна з галоўных на гэтым тыдні. Сёння ў Вільні прайшла прэс-канферэнцыя з удзелам некаторых з іх. Каб усвядоміць усё тое, што даводзіцца перажываць палітвязням у Беларусі, лепей глядзець іхную сустрэчу з журналістамі цалкам. Але Ян Федаровіч паспрабаваў сабраць для вас асноўнае з выступаў. Не вызваленне, а прымусовая дэпартацыя. Гэтак Святлана Ціханоўская назвала выхад з турмаў, а потым выправаджванне з Беларусі 52 палітвязняў. Мы добиваемся, каб пры наступных вызваленнях гэта антычалавечная практыка была спыненая. Мы добиваемся таксама, каб вызваленні суправаджаліся спыненнем рэпрэсій. Таму што, на жаль, кожны тыдзень з'яўляюцца новыя палітвязні, а праваабаронцы фіксуюць пашырэнне рэпрэсій. Палітвязняў не проста вывезлі з краіны прымусова, не даўшы нават пабачыць родных. Шмат у каго на дадатак забралі дакументы. Я не так уяўляў сабе свой выхад з турмы. Я хацеў застацца на радзіме, бо мне вельмі сумна, што ўсе людзі, якія падзяляюць нашыя погляды, засталіся пакінутымі ў краіне.
На прэсавай канферэнцыі палітвязні дзякавалі за выхад на волю, у тым ліку прэзідэнту ЗША Дональду Трампу, Літве, Польшчы і іншым краінам еўразвязу, але не толькі. Перадусім я хочу низко поклониться и поддзякаваць белорусскому народу, потому что ён даў нам силы выстаяць у тых нечалавечых умовах. Амаль усе згадвалі ўмовы ўтрымання ў калоніях ды ізалятарах. Свет просто яшчэ не уяўляе маштабаў того, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў, гвалту усіх відаў, псіхалагічны, фізічны, сексуальны гвалт. Калі я пачну гэта все пералічваць, нам 3 прэс-канферэнцый не хопіць для того, каб все это рассказать. Начальник колонии сказал, что типа, ну это беспредел, но мы ничего не будем делать. Я пришел на голодовку. В общей сложности у меня за 7 месяцев я просидел в одиночке, где 4 раза был на голодовке. А первых 2 дня я провел как бы на голодовке. Мне сказали, что типа по мне отменяют этот низкий статус. На самом деле это был развод. Александр Манцевич распавёў, што 70-гадовы палітвязень Вячеслав Арэшка страціў за кратамі зрок. Ночью он устае по своих потребах и шибуя долгим коридором, спотыкается, падает, з яго цячэ кроў. И так отбывается неодноразово. Ситуация становится горш. У турмах рэжыму Лукашэнкі людзей не толькі збіваюць, але таксама катуюць адсутнасцю сну, холадам, штрафным ізалятарам. Там цяжка. Так, гэта штодня вялікі маральны, псіхалагічны, фізічны стрэс. Але не гледзячы на ўсё, давайте не забывацца, што прыкладаць максімум намаганняў, высілкаў, рабіць усё, што толькі магчыма, і памятаць, што на ІК-4 засталіся нашы разумныя, прыгожыя, файныя жанчыны, неверагодныя. Некаторых вязняў, як Віктара Бабарыку, абмяжоўваюць у камунікацыі, у тым ліку з іншымі зняволенымі. Зрэшты, апошнім часам адносіны да яго з боку турэмнікаў як быццам змяніліся. Администрация к нему после всех этих вот перемен как-то более снисходительно стала, что ли. Значит, выглядит загорелый, поправился в теле, ну, нормальном, так скажем. Выглядит хорошо, в общем. Все очень надеются, что его тоже готовят к помилованию, просто привозят в форму. Палітвязні сёння жывуць надзеяй на вызваленне. Вось як Ларыса Шчыракова згадвала сваю размову з Кацярынай Андрэевай. Лариса, я так стомилась, я 5 годов уже сижу в этой колонии, и мне так тяжко. У меня великая просьба до всех, кто меня пачуе, до палітычных элітаў заходніх краінаў. Калі ласка, не спыняйцеся рабіць тое, што вы робіце, таму што гэта сапраўды важна. Там знаходзяцца людзі, якія чакаюць вашай дапамогі. Ім, акрамя вас, не дапаможа больш ніхто. Паводле дысідэнт Біўай, у турмах рэжыму Лукашэнкі застаюцца амаль 1300 палітвязняў. Ян Федарович, Белсат. Цалкам прэс-канферэнцыю дэпартаваных палітвязняў, а таксама іх эксклюзіўнае інтэрв'ю для нашага тэлеканалу глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс. Амаль сотні мяжа з Польшчы з Беларусю застаецца закрытаю. Рух транспарту на пераходзе ТРС Пальберасці спынілі роўна апоўначы паводле Варшавы і а першай гадзіне паводле Менску. У пункце пропуску, дзе цяпер пануе цішыня, пабываў мой калега Зміцер Міцкевіч. Першы дзень, як беларуска-польская мяжа, зачыненая абсалютна наглуха. Не едуць людзі, не перамяшчаюцца тавары, а прымежныя сервісы прастойваюць. Зразумела, мясцовае насельніцтва не надта задаволенае, бо шмат хто з гэтай мяжы жыў. І цяпер да Берасця, які літаральна ў пары кіламетраў адсюль, трэба ехаць не 15 хвілін, а больш за 10 гадзінаў в аб'езд праз тэрыторыю Літвы. Так што зразумела, што тое, што знаходзіцца з аднаго боку вельмі блізка, цяпер стала надзвычай далёкім. А самы незвычайны гук, які можна пачуць вось тут, гэта цішыня. Колькі я раней не праязджаў праз гэты памежны пераход, ні разу тут гэтага не было. Таму што яшчэ сотні таму тут стаяла шматкіламетровая чарга, а цяпер
тотальная пустота, і нават бездомныя сабакі просто блукаюць і не разумеюць, чаму раптоўна зніклі прывычныя для іх крыніцы атрымання харчавання. Аднак уплывае гэтае становішча не толькі на мясцовае насельніцтва і фауну, але і на міжнародную сітуацыю, бо праз беларуско-польскую мяжу толькі летась з Китая ў Еўропу было перамешчана тавараў больш на 14 мільярдаў даляраў. Гэта 85% ад усіх наземных перавозак з Китая на еўрапейскі кантынент. Адпаведна, гэта вельмі важны шлях, што Кітай ужо таксама падкрэсліў, і кітайскі міністр замежных справаў будзе тут у панядзелак у Польшы са сваім польскім калегам Радославам Сікорскім абмяркоўваць гэтае становішча справаў. Расійская прапаганда, у сваю чаргу, кажа аб тым, што гэта ўсё эскалацыя з боку Захада і Польшчы, і таму вось гэтыя іх дзеянні негатыўна ўплываюць у тым ліку на міжнародных партнёраў Польшчы і Еўрапейскага звязу. Канешне, тут расейцы маюць на ўвазе Кітай, так што будзе вельмі цікава сачыць за тым, як будзе развязвацца гэтая праблема з закрыццём мяжы, а таксама паводзінамі рэжымаў у Маскве і Менску, менавіта дзеянні якіх сталі прычынаю для закрыцця гэтай мяжы, таму што хто ж яшчэ атакуе дронамі Польшчу, хто яшчэ праводзіць гібрыдныя атакі з тэрыторыі Беларусі на краіны Еўрапейскага звязу, і ўвогуле спрабуе актывізаваць сваю агентуру ў краінах Еўразвязу. Таму далейшае развіццё сітуацыі будзе залежыць выключна ад таго, які шлях выберуць Пуцін і Лукашенко. Будзе гэта працяг эскалацыі, альбо ўсё ж такі нейкі хаця б часовы кампраміс.